Дарагія сябры, у сакавіку 25-го года у выдавецтве «Беларусь» выйшла з друку мая кніга казачных гісторый пра чароўныя куточкі нашай радзімы. Усе казкі я пісала з любоўю да роднай краіны, дзе нарадзілася і жыву. Хочацца, каб дзеткі любілі, шанавалі нашу родную Беларусь і цікавіліся яе чароўнымі мясцінамі. Спадзяюся, што мая кніга казак будзе патрэбна ў дзіцячых бібліятэках і ў школах. Большасць казак напісала даўно, некаторыя нядаўна. Цудоўныя ілюстрацыі да казак зрабіла беларуская мастачка Наталля Рассолька. Кніга прызначана для малодшых школьнікаў, але матулі і бабулі могуць пачытаць іх сваім малянятам, бо казкі вельмі вобразныя і зразумелыя, з вядомымі казачнымі персанажамі. Змест кнігі такі: «Мілая моя бярозка», «Добрая рэчачка», «Дзіўная сустрэча вясны з зімой», «Плывучы астравок», «Блакітныя азёры», «Чайчын востраў», «Беларускае мора», «Палеская амазонка», «Тры вялікія ракі». Дарагі мой юны сябар, калі ты любіш падарожнічаць, то гэта кніга для цябе. Смела гартай яе старонкі, каб разам з вясёлымі і кемлівымі казачнымі героямі, птушкамі і звярамі адправіцца ў падарожжа па вялікіх рэках, завітаць да дзіўных па прыгародці беларускіх азёраў, патрапіць у чароўны запаведны лес. Якая прыгожая беларуская прырода! Колькі цудоўных фарбаў можна знайсці ў маленькім лісточку маладзенькай бярозкі, у вадзяных іскрынках імклівага ручайка, у серабрыстай роўнідзе лясных азёр, на сагрэтай вясновым сонейкам лясной палянцы. І нам, жыхарам такой выдатнай краіны, трэба берагчы і захоўваць яе скарбы для шчаслівага, мірнага жыцця людзей на цудоўнай, роднай беларускай зямлі.